Новая радость стала, что еще не бывало. Над Бэтлеем зорка ясна свету заззяла. Менавіта так, як штосьці даўняе, але заўсёды жывое, новае, незвычайнае, хрысціянскі свет успрымае праўду пра нараджэнне Божага Сына. Так, Христос прыйшоў у гэты свет. Прыйшоў, каб быць з чалавекам, каб спадарожнічаць яму, аздараўляць, умацоўваць і весці шляхам да вечнага жыцця. Таму зноў запальваюцца калядныя ялінкі, гучаць радасныя спевы і рыхтуюцца падарункі. Гэта вельмі важна, бо па-сапраўднаму перажыць свята Божага нараджэння можам тады, калі паяднаемся з нашымі бліжнімі, калі папросім аб прабачэнні і самі прабачым тых, хто нас пакрыўдзіў, бо менавіта так паступае з намі Бог у сваім Сыне. Ён адорвае нас любоўю, бо прымае нас такімі, якія мы ёсць. Ён не згаджаецца на зло, але ніколі не перакрэслівае чалавека. Христос нарадзіўся ў стайні. Гэтым хацеў падкрэсліць, што не цураецца ніякай жыццёвай сітуацыі чалавека. Ён прыйшоў, каб яе змяніць. І менавіта таму мы павінны паверыць у гэтую збаўчую моц Езуса Христа, адчуць яе так, як адчула гэта Божая Маці, тая, якая паверыла у тое, што споўніцца сказанае ёй Господам. І яна стала шчаслівай. Вядома, ніхто без нас, без нашага ўдзелу не зменіць нашага жыцця, але да гэтага мы патрабуем святла, патрабуем Божай моцы. І гэтая моц крыецца ва ўцелаўлёным Божым Слове. Таму хачу пажадаць вам, кожнаму з нас, дарагія браты і сёстры, каб святло бэтлемскай зоркі, якое прывяло да стайні трох мудрацоў з усходу і звычайных пастушкоў, якія вартавалі свой статак, да стайні Езуса Христа, каб і нас, яно прывяло да Божай мудрасці, а прынятая сэрцам, яна дапамагла нам жыць у згодзе, радасці і супакоі. Моцнай веры, непахіснай надзеі і трывалай любові жадаю кожнаму з вас. Няхай яны паселяцца ў кожным вашым сэрцы, у кожным вашым доме так, як гэта калісьці сталася ў звычайнай, сціплай бэтлеемскай стайні. Са святам!